Я так і думаў, што такое пытанне, гледзячы на аўдыторыю, будзе. Пытаюцца, ці ёсць у мяне вершы пра каханне і калі вы напісалі свой першы верш пра каханне. Калі напісаў, зразумела, калі прыйшло гэта самае вялікае і прыгожае пачуццё. Ну і думаю, што няма паэта, у якога б не было пра гэта вершаў. Вся розніца ў тым, што ў адных больш, у другіх менш. Калі такая просьба паступіла, я паспрабую ўсё і тое прачытаць з гэтай так званай інтымнай лірыкі. Як ты грымела, як бабахала моя рабінавая ноч, стакрылы ветер дол аблахаваў і вобзем кідаўся наўзбоч. Як быццам тоўшч нябёс валілася, трашчала так над галавой, і толькі сэрца весялілася, з дранцвення скінуўшы павой. Маланкі бліскалі, мігцеліся, як стрэлы жыхалі здалёк, і не згадаць, куды ён цэліўся, сляпы разгневаны стралок. То залатымі дратаванкамі крамсалі неба ўшыры ўдоўж, як прышпораны маланкамі ляцеў лавінай гулкай дождж. Нібы дзяцюк, якога здалечы да мілай сцежкі прывялі, ён упіваўся, прыпадаючы у вуснай смяглыя зямлі. Калі б ты знала, ноч грымотная, як дыхаць стала мне вальней, якой задухі вяззе моцная расшкуматала ты ўва мне. Прыйдзі ж растайнаю гадзінаю, як дазіхцяць маланкі воч, і грымні песняй лебядзінаю моя рабінавая ноч. Адзін з маіх даўніх вершаў гэтай тэмы. Лёгкая, як воблачка, як прыпеўка ў песеньцы, у бліскучых лодачках збегла ўніз па лесвіцы, стала на пагорачку, глянула навокала. Ой, як сёння хораша, ад здзіўлення войкнула. Дзе ж яно, прызнайцеся, шчасце ў сэрцы змесціцца, калі да 16 не хапае месяца. Я усміхнуўся ветліва, проста так, па шчырасці, паглядзела здзекліва, ой, які маршчыністы, як яму не сорамна быць такім няўклюдаю. І пайшла вясёлая вуліцаю люднаю, лёгкая, як воблачка, як прыпеўка ў песеньцы, у бліскучых лодачках не моя равесніца.